Дзень добры, панове! Мястэчка Гайна, Лагойскі раён, Мінская вобласць, Рэспубліка Беларусь. А паходжанне гэтай назовы легенды існуе вельмі шмат. Адны вось кажуць, што назова гэта мястэчка паходзіць ад таго, што вось тут вакол вельмі шмат гаёў. Вось ад слова гай і назва мястэчка Гайна. А іншыя сцвярджаюць, што гэта назова атрымалася ад таго, што мястэчка знаходзіцца на рэчцы Гайна. А рэчка Гайна бярэ свой тут пачатак. Вось адсюль і назова Гайна. Бережков крутых, не топи мне стежечек, стежек золотых. Тут с купальских кветочек я вянки вела и пускала реченькой, бережком и шла. Закружила голову мне быстрая вода. Подышел коханый мой и руку подал. Не выходь ты, реченька, с бережков крутых, не топи мне стежечек, стежек золотых. Ой, жуда бяда, ой, як шумить вода, а де ж буду, де ж я хоровод водить, а де ж буду, реченька моя, люба чакать, вяночки вить. А рэчачка Гайна цячэ якраз пасярод вёсачкі. Вось тут у гэтых мясцінах яна і бярэ свой пачатак. Вось гэта зараз гэтая рэчачка, она такая маленькая, невялічкая, а калісьці гэта рака была вялізная і па ёй нават хадзілі чаўны. Справа ў тым, што Гайна упадае ў березіну, а па березіне калісьці ішоў гандлёвы шлях з варагаў у грэкі. Дык вось з грэцкай мовы Гайна перакладаецца як спрыяльная даліна. І вось я думаю, паважанае панства, што грэкі калісьці, ідучы па березіне сваім шляхам, па Гайне, па прытоку березіны заходзілі вось сюды, у гэтую спрыяльную даліну. Тут, мусіць, яны тут, там лавілі зубрыка ў лесе, клалі вогнішча вось тут на беразе рэчачкі, падсмажвалі зубрыка і, перакусіўшы, сваім шляхам ішлі далей. І ўжо ў Грэцыі тым, хто збіраўся зноў ісці гэтым шляхам, яны казалі: хлопцы, вось калі будзеце праходзіць праз Беларусь, па рэчцы Березіна будзеце ісці, то абавязкова загляньце ў Гайну, спрыяльную даліну. Мясціны прыгожыя, і вока парадуеце, і запасы ежы папоўніце, таму што звяроў надта шмат там. І вось кажуць нават, што калісьці сам Адысей, калі пасля Троі блукаў воднымі шляхамі, то заходзіў у гэтую спрыяльную даліну, Гайну. І вось недзе тут, на беразе Гайны, ён па некаторых чутках падстрэліў аднаго тура, 2 зуброў, 6 дзікоў і аж 38 дзікіх качак. І папоўніўшы запасы ежы, пайшоў далей, сказаўшы, сапраўды спрыяльная даліна, Гайна. Як там яно, панства, было калісьці даўно, Бог яго ведае.
Але вось дакладна вядома тое, што раней гэтае мястэчка называлася не Гайна, а без літары Г. Айна. І што жылі вось тут, у гэтых мясцінах, балцкія плямёны. Тут і раней, панове, было вельмі шмат балцкіх курганоў. Але іх там з цягам часу даследчыкі палову раскапалі, а другую палову пасля Другой сусветнай вайны зраўнялі бульдозерамі. І цяпер іх тут вельмі мала. Вось у гэтых курганах балты хавалі калісьці сваіх продкаў, сваіх князёў. Дарэчы, у перакладзе з балцкай мовы айна гэта азначае продкі, дзяды. Ну, а пазней вось сюды да балтаў прыйшлі славяне. Ну, і славяне асімілявалі балтаў. Ну, конечно, працэс гэты быў вельмі мірны і доўгі. Ну, спачатку хадзілі ў госці там адзін да аднаго, пасля пачалі жаніцца, ну, а пасля ўсё тут перамяшалася. Ну, і, дарэчы, балты і па сённяшні дзень нас называюць не беларусы, а балтарусы. Але вось не ўсе перамяшаліся паміж сабой, захаваліся тут і такія астраўкі асабліва, дзе жылі адны толькі балты, са сваім укладам, са сваімі традыцыямі. І вось адным з такіх астраўкоў і было вось гэтае паселішча Айна. І нават калі на нашу зямлю прыйшло хрысціянства і вакол людзі пачалі прымаць новую веру, то вось тут, у Айне, захоўвалі свой уклад балцкі і новую веру не прымалі, а заставаліся язычнікамі. І вось кажуць нават, што тут да 14 стагоддзя яшчэ было язычніцкае капішча. І вось у сувязі з прыняццем хрысціянства Айна упершыню і патрапіла на летапісныя старонкі. Упершыню вось гэтае мястэчка ўзгадваецца аж у 1387 годзе. І вось з якімі панства падзеямі. Ну, справа ў тым, што палякі запрасілі князя Ягайлу стаць іхнім каралём, ну, а жаніцца з іхняю каралевай Ядвігаю. Ну, а паколькі палякі каталікі, то і Ягайла павінен быў стаць таксама каталіком. Ну, Ягайла, конечно, прыняў іхнія ўсе прапановы, стаў польскім каралём, каталіком. І вось у нас на Беларусі ён пачаў тады будаваць касцёлы. І вось кажуць, што айнаўцы былі ахрышчаны пры ўдзеле самога князя Ягайлы. Кажуць, што сюды прыехаў ён разам са сваёю жонкаю Ядвігаю і ў 1387 годзе на старажытным капішчы пабудаваў адзін з першых касцёлаў на Беларусі. Надзяліў гэты касцёл землямі, а пані Ядвіга адарыла гэты касцёл срэбрам і рознымі убранствамі. Ось мне здаецца, паважанае панства, што Ягайла разам са сваёй жонкай Ядвігаю вось сюды, у Айну, прыязджалі не проста так. Не проста так яны тут пабудавалі менавіта ось тут, у Айне, адзін з першых касцёлаў на Беларусі, на старажытным капішчы. Памяці казаў, што Айна з літоўскай мовы перакладаецца як продкі. Хто яго ведае? Можа, тут дзе і пахаваны продкі караля Ягайлы. Наогул мясціны тут, панства, вельмі таямнічыя. І сюды, вось у Айну, неаднойчы прыязджалі князі Вялікага княства Літоўска і каралі Польшчы, каб пакланіцца гэтым мясцінам і ушанаваць памяць продкаў.